Золотыми звоночками смеются под тихим повевом ветру жытнёвыя колоски. Я вельмі люблю гэтыя хвіліны, хвіліны цішыні, бясконцага неба, лёгкіх аблачынак і бязмежнага жытнёвага поля, аж да самага гарызонта. І каб абавязкова былі валошкі, сінія-сінія. А яшчэ я люблю салют у дзень перамогі і радасныя усмешкі дзяцей. Усё, з чаго складаецца асабіста для мяне паняцце радзіма. Добрый день, поважанные члены журы и коллеги. Давайте знакомиться. Я Коршун Раиса Александровна, кіраўнік па ваенна-патрыятычным выхаванні Дзяржаўнай установы адукацыі Нягневіцкая сярэдняя школа. Маё прафесійнае крэда. Патрыятызм не даказваюць словамі, яго выхоўваюць учынкамі. Моя мэта не толькі знаёміць вучняў з гістарычнымі фактамі, але і фарміраваць у іх унутраны стрыжань, актыўную грамадзянскую пазіцыю і шчырую любоў і павагу да радзімы. Сваю дзейнасць я будую па наступных накірунках. Жывая памяць. Як паказвае гісторыя, вельмі няпроста было захаваць нашу родную Беларусь, асабліва ў часы фашысцкай навалы. Вось дзе былі патрыёты, героі, якія аддавалі сваё жыццё за мір на зямлі. На уроках мужнасці я расказваю дзецям, што ў гады вялікай айчыннай вайны прыклады самаахвярнасці і гераізму праяўлялі не толькі салдаты, дарослыя мужчыны і жанчыны, але і юнакі і дзяўчаты, падлеткі, якія яшчэ не бачылі жыцця, не адчулі яго асалоды. Таму ў час акцыі памяці з вялікай пашанай і ўдзячнасцю нясуць мае выхаванцы кветкі да помнікаў воінам-вызваліцелям, прымаюць удзел у мітынгах і нясуць вахту памяці. Наведалі мы Брэсцкую крэпасць і лагер смерці Трасцянец. Пабывалі ў Хатыні і на кургане Славы. Праводзім акцыі па добраўпарадкаванню помнікаў героям-землякам, загінуўшым у гады вайны. Вучні на працягу многіх гадоў падтрымліваюць гэту добрую традыцыю. Гэта не проста праца, гэта даніна павагі і бясконцай падзякі тым, хто цаной свайго жыцця падараваў нам мір. Праводзім частыя сустрэчы з ветэранамі працы і са старэлымі жыхарамі нашага аграгарадка. Дапамагаем ім па гаспадарцы ці проста размаўляем. Зразумела, што без мінулага няма будучага. І мне вельмі важна, каб дзеці гэта разумелі. Сацыяльнае партнёрства і прафесійная арыентацыя. Адным з праяўленняў патрыятызма з'яўляецца служэнне радзіме. Вельмі важна, каб кожны чалавек знайшоў тое, што можа рабіць лепш за ўсё, і гэтым самым унесці свой уклад у далейшае развіццё сваёй краіны. Патрыётамі не нараджаюцца, патрыётамі становяцца. Патрыёта нельга выхаваць у ізаляцыі. Мы цесна супрацоўнічаем з ваенным камісарыятам і часта наведваем вайсковую часть 75-158 горада Навагрудка. І ў нашай установе адукацыі праходзяць сустрэчы з прадстаўнікамі ваеннай акадэміі Рэспублікі Беларусь, следчага камітэта, універсітэта па надзвычайных сітуацыях, курсантамі іншых ваенных факультэтаў. Юнакі і дзяўчаты бачаць рэальны прыклад мужнасці дзейнічаючых афіцэраў. Кіраўнік па ваенна-патрыятычным выхаванні – гэта не проста пасада, гэта вобраз жыцця. Асабісты прыклад
і вялікая адказнасць за будучае нашай краіны. Бо якімі мы выхаваем нашых дзяцей сёння, такое будзе наша Рэспубліка Беларусь заўтра. Мой девиз простый и неизменный. Помнить об минулым, дзейнічаць у сучасным и обороняць будучае. Дякую за увагу.